Родная хата – найлепшая творчая лабараторыя, так лічыць мой суразмоўца, паэт з Гродзеншчыны Мікола Івановскі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Миколай Петрович, ну скажите, калі ласка, вось у вашей вёсцы, калі вы ходили вот у школу, калі вы дапамагалі бацькам, ці маглі вы уявіць, што станете аўтарам вось столькіх кніжак, якія выйшлі за гэты час? Не, ведаеце, такога не было і ў думках нават, таму што это быў другі час, быў малады, праца на азоце, сям'я, это ўсё было не да гэтага. Ну, якая-то цяга была да такой, да паэзіі, штосьці напісаць, павіншаваць сяброў у дні нараджэнняў, якуюсьці газету дзесьці цікавую выпусціць там у цэхе. Але калі ўжо часу стала больш, я на пенсіі ўжо з 50 гадоў, уже як-ніяк 22 гады на пенсіі, то ёсць час падумаць, ёсць час паразважаць і штосьці прыпомніць, напісаць уражанні свае. У вас працавітая сям'я, 5 дзяцей, і адзін з іх мастак? Вядомы мастак. Нават пра яго я магу вам апаведаць такое, што калі у адным быў ён у Германіі, паехалі на экскурсію, і калі ім паказвалі там мяса, каўбасы, это і ўсё это, ён запыталіся вашы ўражанні, ён такі камунікабельны быў, Дзіма наш. Говорить, у вас столькі колераў мяса і каўбасы, што можна Монолізу вылажыць. І вось у гэтай кніжачцы тут ёсць. І яму патэлефанавалі ў атэль, дзе яны жылі, далі 2 хлопцаў. Гэтыя хлопцы нарэзвалі кусочкамі каўбасу, мяса, сала, там, што яму па колеру падходзіла. І ён вылажылі Монолізу, і калі 3 мужыкі сядзяць, так, то это шырына карціны і даўжыня 10 метраў 4 таксама. Так што, бачыце, які быў мастак, што не толькі фарбамі і пэндзлем карціны пісаў, а каўбасою, мясам, салам. Вот вы пра гэта пісалі ў кнізе «Нашчадкі роду Івановскіх». А пра каго яшчэ вы тут згадваеце? Дзядуля наш таксама па татавай лініі, уже ён таксама быў у заходняй Беларусі. Нават з Прытыцкім сядзелі ў Картуз-Бярозе, ў турме тут. І ён даволі тут вялікую дзейнасць, ён быў бальшавіком. Калі ў першую вайну ён патрапіў у палон, у нямецкую ў 14 годзе. Ён вывучыў дасканала нямецкую мову, і калі ўжо немцы прыйшлі другі раз да нас сюды, то ён думаў, што яго не выдадуць, таму што быццам бы добры чалавек, усё там дапамагаў усім. Але тут жа яго забралі, і у Крынках тут ёсць верш таксама такі «Адкажы, дзед, на пытанне». Ну, вот, вершавальнай такою у пытаннях я звяртаюся сам да дзеда, хоць яму было 48 гадоў, калі яго расстралялі. Нам памяць не сцерці. Чаму, дзядулька, ты сівы? Вярнуўся я з вайны жывы. Калісьці чорным быў, як смоль, вайны сляды, душэўны боль. Маіх гадоў тут пакалення не стала немцу на калені. Вялікі дружны наш саюз фашыстаў быў, нібыта гуз. Калі прайшоў па Беларусі, ён партызаніць нас прымусіў. Лясы тады для ўсіх, вядома, былі прытулкам нам і домам. Тут немец моцна лютаваў, ён болі здзекі раздаваў, хатыняў вёсак знішчыў шмат. Страшэнны быў варожы гад. Вот, дарэчы, вашы радкі. З чым мне вёску параўнаць у маім любімым краі? Вам гняздзечка аб'яднаць я дазволю толькі з раем. Любіце вы сваю вёску? Ну, яшчэ б. Ведаеце, у мяне ёсць пра вёску, у мяне шмат напісана. І асабліва мне падабаецца мой верш «Пачуйскія пылінкі».
на Пачуйскі свой прыпынак я з аўтобуса ступіў, і раптоўна рой пылінак мой касцюмчык абляпіў. Прывяла нас да сустрэчы любая бацькоў зямля, абвялі мне шыю, плечы, лашчаць любага здаля, і так далей, і так далей. Ну вот вы вярнуліся ў сваю родную вёску, а 35 гадоў вы адпрацавалі ў самым, што ні на ёсць, індустрыяльным цэнтры на вытворчым аб'яднанні «Азот». Вы працавалі апаратчыкам, вы працавалі слесарам. Вот ваша праца на «Азоце» чым запомнілася вам? Ведаеце, запомнілася сяброўствам людзей, з якімі я працаваў. Асабліва людзі былі з Расіі, былі з Тулы, былі з Кемерава, з Сібіры людзі. І это одна сям'я, это сяброўство, это много значыць. Ну, вы казалі, што нават вашы сябры расійскія гаварылі, каб вы гаварылі з імі па-беларуску. Ну так. Было і такое, што я говорю, ну ты ж мяне разумееш, я з табой размаўляю, ты мяне разумееш? Разумею. Ну і я цябе разумею, кажу, так чаго ж ты хочаш? Так вось, дарэчы, ваша школа, гэта гудзевіцкая школа і настаўнік Славуты Белакос, гэта, напэўна, тое, што дало вам не толькі веданне беларускай мовы, а вот жыццё з беларускай мовай. Алесь Миколаевич, это, ведаеце, это глыба. Это чалавек беларус, ну, да крывінкі апошняй. І тое, што я з ім раіўся, і ўсё, моя творчасць такая пачалася з яго добрых слоў. Тое, што ён казаў, Миколай, трэба пісаць і друкавацца. Без этого не будзе, нічога не атрымаецца. Ну, сапраўды. Ну, вось плён пэўны ёсць. А калі першы верш быў надрукаваны? Напэўна, у 13-м годзе ён быў прысвечаны якраз смерці брата. Я з ім прыйшоў да Алеся Миколаевича, як то так, у роспачы такой. Ну, і так от, трэба пісаць, сказаў, трэба пісаць. Ну, я ведаю, што вось у гэтым альманаху, літаратурным альманаху ў Мінску, які «Экватар» называецца, змешчаны вашы вершы. І гэта таксама быў пэўны выхад да чытача. Вядома, хочацца, каб цябе таксама ведалі, дзесьці пачулі і Мінск той. Раз выдаецца «Экватар» у Мінску, выдаўцы «Корбут» і «Вінарская», то это таксама знаёмства з новымі людзьмі, з новымі слухачамі. Вось эта кніжачка «Суквецце любові», она адзначана прэміяй Дубко ў 22-м годзе. Это моя першая такая узнагарода, уже можна сказаць, кніжная. Да працоўных узнагарод, у вас былі такія працоўныя узнагароды, а дадалася от літаратурная узнагарода. Ну так, працоўных былі таксама, былі. Гумар вот у меня вот вострым зрокам. Пішуцца байкі, даволі вострыя байкі. Ну, я думаю, што, конечно, вот сённяшняе ваше жыццё ў роднай вёсцы, вы вярнуліся да свайго бацькоўскага парогу. Яно, конечно, звязана з прыродай, з пчоламі. І як тады вы адчуваеце, як пішацца вам у роднай вёсцы? Ведаеце, калі так ўжо цяпер, як я говорю, куралешу па Беларусі, то это ўсё у Мінску метро, шум, гам. Прыедзеш у гародню, там у нас цішэй. А прыеду ў вёсачку пад вішні, пад чарэшні да сваіх пчолак. Там я адпачываю душою і целам, як кажуць. Там яны мяне натхняюць. І не хачу наперад забягаць, але ёсць вельмі цудоўная задумка напісаць яшчэ одну такую кніжачку для дзяцей. Миколай Петрович, ну вот сёння ёсць магчымасць, скажем, прачытаць вам верш для вялікай аўдыторыі. Вы яго прачытаеце мне, але разам з гэтым яго пабачаць і пачуюць людзі ў самых розных кутках нашай Беларусі. Вот што б вы хацелі сёння пачытаць на нашай праграме? Пачытаць мне ёсць што, але хацеў бы зачытаць такі верш «Чалавекам звацца». Калі да старасці мяжы прыйшоў сваім жыццёвым ходам, то не сядзі і не ляжы,
а прадаўжай сцяжынку роду. Ідзі ў жыццё да маладых, багаж гадоў нясі, паведай, нашчадкі знойдуць мо плады, як распакуеш вязку ведаў. Хоць смерць чакае і раве, належыць за жыццё змагацца, трымай заўсёды ў галаве, каб чалавекам годна звацца. Ну, конечно, каб чалавекам звацца, гэта вельмі важна і вельмі адказна, і ў тым ліку, конечно, і паэту. Ведаеце, хацеў бы зачытаць такі верш Матулі Перасвечаны. Я з ёю як-ніяк 14 гадоў з ёй пражыў апошнія гады да скону. І Матуліна цяплынь. Матуліны рукі і вочы і сэрца у розныя поры прывабна сагрэцца. Нас клопатам мама сустрэне з парога, адправіць з малітваю зноў у дарогу. Ля прыпечка пчолкаю бзынкае ў ранку, і як у дзяцінстве гатуе мачанку, з расолам у місцы да бульбы цыбулька, за ласку, цяплынь, шчыра дзякуй, матулька. Прыпомніцца часта вясковая ежа, калі ад'язджаеш надоўга за межы, матуліна бабка і з бульбы аладкі, за мілі даносіцца пах роднай хаткі, ды вочы макрэюць і ў горле камок, дадому прыехаў, на хатцы замок. Без мамы цяпла не хапае ў той хаце, калі бацькі побач, адчуеш багацця. Дзякую вам за гэтыя вершы і, конечно, завяршаючы нашу праграму, наша звычайная традыцыйная апытанка. Вось што я хацеў бы у вас спытаць. У вас ёсць кніга для дзяцей «Загадкі на ўсе выпадкі». Вось давайте мы зробім такое чытанне агульнае гэтай кнігі, якую загадку вы хацелі б вось загадаць зараз. Маю кепскія я справы, быў прыгожы, кучаравы, сапсаваў мне вецер рысы, як падзьмуў, зрабіўся лысы. Вось такая загадка. Но гэта не пра мяне? Не, это дзьмухавец. Ну што ж, і многа такіх загадак у гэтай кніжцы. Всё ў алфавітным парадку, і на кожную літару па 3-4 загадкі такія. Миколай Петрович, вы так хораша расказвалі, вы так хораша гаварылі пра замілаванне роднай вёскай, замілаванне вось такой прыгажосцю, пчоламі, прыродай і гэтак далей. А што б вы пажадалі такога, каб маладыя людзі, сёння дзеткі, якія растуць, ну, полюбілі гэтак жа вёску, заставаліся ў вёсцы? Трэба людзей больш. Вось это добра, што ў нас цяпер это 2 дзяцей, 3 дзяцей, давайце дзяцей болей. Можа, гэта крышку зрухне эту вёску. Ну, магчыма, вашы вершы, вашы словы любові да роднай вёскі таксама некаму прыдадуцца маладым і паўплываюць на іх адчуванне сваёй роднай зямлі. Як маладым, аль старэйшым, ведаеце, калі яны чытаеш ім, у іх слёзы з'яўляюцца на вачах. Я бачу, што яны прыпамінаюць свае тыя часіны, тыя хвіліны. І ў мяне на падворку нават ладзяцца такія сустрэчы, прыязджаюць і з Ваўкавыска, з Бераставіцкага раёна, і з Мастоўскага. Вязуць пірагі, і мы на падворку таксама чытаем вершы і чытаюць тыя маі сябры вершы. Заўсёды прыемна, што людзі хочуць пачуць беларускую мову, беларускае слоўца. І такое пытанне я часам люблю задаваць сваім суразмоўцам. Скажыце, калі ласка, вось, на ваш погляд, якое пытанне я вам не задаў, на якое вам бы хацелася падказаць? Пра пчол мала пыталіся. Пра пчол. Ну, скажыце пра пчол. Это пчолы, это вельмі такая цэлая навука. Вы самі ж ведаеце, што пчалярства – это навука. Ёсць такія вершы ў мяне таксама. І за імі, чым больш за імі сочыш, чым больш это ў іх улазіш, у іх у жыццё пчалінае. Ведаеце, уже з пчоламі уже 40 гадоў, я ще й сам думаю, а чаму ж я з дзяцінства не пачаў з імі займацца і прывіваць это ўсё любоў сваім там дзецям, внукам там, але этого же
не прыезжы, то кожнаму сваё. Ну што ж, дзякуй вялікі. Я жадаю вам от таксама той радасці, якую вы адчуваеце у сваім родным месцы, той радасці, якую вы адчуваеце ад яднання з пчоламі, каб і было гэта далей, і здароўя, канешне. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт з Гродзеншчыны Мікола Івановскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.